Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добрый вечер, Сержук, вітаю цябе. Добрый вечер, Иван. Сёння наши размовы зноў будуць пра... Як заўжды, культура, гісторыя, сённяшнія археалогіі, віцебскія замкі. Таму, хто не ведае пра віцебскія замкі, напрыклад, да, гісторыю Віцебска... Былі. Гэта было не пытанне, а яны былі. А яны былі, так, а яны былі, гэтыя замкі. Ці, хто ведае, я думаю, таксама сёння пачуе для сябе цікавую і карысную інфармацыю. Ну, не ведаю, наколькі карысным будзе тое, пра што я буду нават зараз распавядаць, але колькі навін пра тое, пра што пісалі ў інтэрнэце. Падрыхтаваў, таму... У гарадоцкім раёне ў вёсцы Кабішча адкрываецца новы аздараўленчы лагер. Ён размясціцца ў будынку былой школы ў Сасновым Бары да пачатку змены. Там нават з'явіцца вяровачны гарадок, а ўсім дзецям дадуць бясплатны Wi-Fi. Гэта значыць, ну, у прынцыпе, што гэтаму лагеру не патрэбны ніякія выхавальнікі, ну, таму што дзеці будуць прывязаны да інтэрнэта. Ціхенька, ёсць Wi-Fi. Нікуды не падзенуцца. У суботу ў Віцебску пройдзе фестываль йогі. Нагадаю, ідэю правесці такі фэст падаў пасол Індыі, калі знаходзіўся ў нас з візітам. Міжнародны дзень йогі адзначаць на адкрытай пляцоўцы перад канцэртнай залай Віцебск. Усе змогуць выканаць дыхальнае практыкаванне і нават медытацыю. З сабой толькі трэба ўзяць бутэльку з вадой і дыван. Цяпер важная інфармацыя. Дыван – гэта па-рускі коврик. Канапу туды цягнуць не трэба. Вось, але было б весела. Ну, хто-небудзь знайшоўся, хто прыйшоў са сваёй канапай. Вось, Сяржук, ты мяне пытаў, ці можна разводзіць пчол на балконе. Адказваю, можна, але толькі ў Нью-Йорку. Я не памятаю, калі гэта было. Ну, часта гэта адбываецца ўжо у тваім узросце. У 2010 годзе там дазволілі разводзіць гэтых насякомых. У Нью-Йорку, нагадваю. На многіх дахах устанавілі вулі, а ўчора 20 000 пчол абляпілі сцяну ля ўваходу ў офісны будынак. Пчолы рушылі ўслед за сваёй каралевай. Яна спрабавала схавацца ад спёкі ў памяшканні, і пчалярам прыйшлося ўвесь дзень адлоўліваць пчол. Ну, вось усім астатнім было не да працы. Ну, дзеля гэтага я ў Нью-Йорк дакладна пераязджаць не буду. Я думаю, дастаткова будзе вёсачкі нейкай, там, таксама волю пчолкі. дзесятачак пчолкі, так, мёдзік, пчолкі, бульбачка. Ну, ты бачыш, што адбываецца? Я бачу, што адбываецца. Ну, глядзі, гэта ж цікава, гэта ж падзея. Нават для Нью-Йорка, так, для вялікага такого мегаполіса гэта падзеі вельмі значныя і вясёлыя. Ну, падзеі, пра якія пойдзе размова, больш значныя, я спадзяюся, і мы да іх будзем пераходзіць зараз. Так, прамы эфір тэлеканал Віцебск мы пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, і я нагадваю вам, што сёння у нас размова пойдзе пра віцебскія замкі, пра гісторыю, пра археалогію. У нас ёсць два дасведчаных спецыяліста ў нашай студыі. Гэта Ігор Валерыевіч Дураў, настаўнік дзіцячай школы мастацтваў нумар 3 «Маладзік», краязнаўца, даследчык, аўтар рэканструкцыі Віцебска і віцебскіх замкаў і аўтар партрэтаў віцебскіх валадароў. І Ігор Анатольевич Цішкін, археолог, як ён перед нашим эфиром сказал, что былых не бывае, але археолог у адстаўцы ўжо так. Вось, археолог у адстаўцы. Я думаю, Ігор Валерьевич, да вас адразу так пытанне. Ужо шмат хто ў горадзе бачыў такія каляровыя, такія прыгожыя вельмі. Я нават не магу сказаць, што гэта чарцёж, так, таму што чарцёж вось у нас, напрыклад, ёсць, а гэта ўжо мастацкі твор, як выглядалі віцебскія замкі ў 12, 14 і 17, так, стагоддзях. Вось, сёння мы іх пабачым на нашых экранах.
Вось і адразу такое пытанне. Ну вось 12, 14, 17 стагоддзе. 17 стагоддзем больш-менш зразумела, адкуль можна было так крыніцы знайсці, таму што ёсць знакаміты, вось гэты знакаміты чарцёж 1664 года. Адкуль звесткі вы бралі, як шукалі матэрыял па 12 і 14 стагоддзе? Ну, конечно, найперш это археалагічны раскоп. Іх не шмат, на жаль, гэтых матэрыялаў. Конечно, фактура вельмі абмежаваная. І чым далей углыб стагоддзяў, тым менш фактуры, конечно. Это уже закон. Перш за ўсё, сам замак. Адкуль ён узяўся? Хто даведаўся, што замак існаваў? Раптоўна падчас раскопаў былі знойдзены рэшткі унутрывальных збудаванняў такіх, да? І па дэндралогічным аналізе такая версія з'явілася адразу, што это хутчэй за ўсё якраз пад мурай замка зробленая канструкцыя, і замак павінен быў на гэтых збудаваннях і быць зроблен, пабудаваны. Вось адкуль гэта версія. Таму, ну, гэта з дапамогай ўсё археолагаў. Конечно. Так, тут вот археолог сидзіць, он ведае, і будзе мне дапамагаць, можа па датах нават. Я зараз все не памятаю даты. Но быў зроблены аналіз дэндралогічны, і па якім было установлена, што гэтыя унутрывальныя канструкцыі былі зроблены 1130-1140 год. Ну і замак хутчэй за ўсё пабудаваны таксама у гэтыя гады. Гэты замак які? Давайте адразу нашим гледачам скажам, колькі было замкаў. Ну, першы замак. Я думаю, што гэта вядома, але раптам хто, можа, толькі пераехаў у Віцебск, напрыклад, і не ведае дакладна. Ну, першы замак, это быў адзін замак, потым з'явіцца другі, а першы замак будзе называцца ўжо верхнім замкам. Як он выглядаў, дакладна ўжо ніхто не скажа, но ёсць навуковыя рэканструкцыі, ёсць літаратура, дзе даследчыкі рабілі ўжо такія, ну, скажем, шыкоўныя і даволі такія блізкія да праўды рэканструкцыі. Конечно, прыйшлося ўсё гэта вывучыць, прачытаць, паглядзець, як рабіліся гэта рэканструкцыі нашых суседзяў у Кіеве, Новгарадзе, на тэрыторыі сучаснай Прыбалтыкі, скажем так, у палякаў. І, скажем так, гэта ўсё лягло ўжо у аснову падмурак маёй рэканструкцыі. Прыйшлося аналогіі шукаць. Бо ў нас, ну, Менскі замак таксама драўляны. Тоже таксама рабілі, і гэта рэканструкцыя таксама выкарыстоўвалася. Менавіта для 12 стагоддзя Віцебска. А верхні замак, давайте адразу акрэслім межы. Вось, можа, нам археолог больш дакладна зараз, так, Ігор Анатольевич скажа, дзе межы верхняга замка, ну, вось, калі прайсціся зараз па сучасным ужо Віцебску, і вось, напрыклад, турыстам ці знаёмым з іншых гарадоў сказаць, ну, вось тут быў верхні замак. Верхні замак, гэта дзе стаіць драмтэатр, ну, дзе стаіць гарвыканкам, праектныя інстытуты па вуліцы Замкавай і цяперашні мастацкі музей. Ну, вот. Вось гэты кавалачак. Гэты кавалачак абмежаваны дзвіной вуліцы Замкавай. Вуліца Замкавая, так бы мовіць, мяжа паміж верхнім і ніжнім замкам. Ну, вот, вуліцы Леніна і Відзьбай. І Відзьбай. Гэта ёсць верхні замак. Гэта ядро старажытнага Віцебска. Адтуль усё пачыналася? Ну, адтуль усё пачыналася. Тут на гэтым месцы знаходзілася менавіта на ўсходняй частцы этой верхняя замка знаходзілася замкавая гара. Это першае пачатковае пасяленне на тэрыторыі Віцебска. На жаль, яна не дайшла до нас. І з цягам часу яна была страшана, цалкам зрыта. Яна ж цалкам зрыта была ўжо на пачатку 20-го стагоддзя, так? Ну, яшчэ парэшткі заставаліся. Там нейкі яшчэ і даследчык віцебскай давніны Сапуноў яе даследаваў. І рукі нават вашы. Да, то самае. Ну, вот. Але збольшага яе зрылі ў 19 стагоддзі. Падчас будаўніцтва мужчынскай гімназіі, а пасля ўжо яна стала замінаць і мужчынскай гімназіі, і зрылі яе амаль што канчаткова.
Ну, ось. Яна перестала існаваць і не археалагічна пацвердзіць, скажем, вот менавіта ў якую эпоху упершыню засяліўся чалавек на тэрыторыю Віцебска, першае вот это пасяленне на гары, на этом старажытным гарадзішчы. Ужо немагчыма. Немагчыма ўжо. Все, сведкі знішчаны ўжо цалкам. Шкада. Вот это вот, что тычыцца верхняга замка. А адкажыце, калі ласка, а калі з'явіўся ніжні, другі замак, і чаму з'явіўся яшчэ адзін побач з тым, які ўжо існаваў? Навошта было патрэбна два? Ну, справа ў тым, што горад рос і расло насельніцтва старажытнага горада і, скажем, жыхары горада імкнуліся, безумоўна, жыць за абарончымі сценамі. Ну, вот. У мэтах небяспекі. Чым жыць, Каб можна было, калі раптам нейкія нападнікі, можна было збегчы. Ну, сядзець за сцяной і Бо- нікуды не бегчы. Бо куды ж уже, Твоя да, хата за сцен- да, твоя хата за гарадскімі брамамі там знаходзіцца, за сцяной. І бегчы нікуды не трэба, раптам прыйшлі. Ну, вот. Ну і іншая справа, калі жыць у чыстым поле сярод там хмызняка якога-небудзь, а вы уявіце сабе, што это, скажем, там 11 ці 12 стагоддзе, навокал дзікая прырода, ну, вот, не пуганыя статкі кабаноў, медведзяў там і гэтак далей. Ваўкоў, Ежа. да, да. Рыбаўнікоў. Гэта і елі тых, гэта і елі Рыбаўнікоў тых, таксама. да. І рыбаўнікоў таксама, і не забывайце, што то самае Віцебск, знаходзіўся на такой важнай, вот это вот паселішча з'явілася на такой важнай артерыі, гандлёвай артерыі, як заходняя Зварах, дзвіна, ну, вот, па якой вельмі шчыльна швэндаліся варягі. Ну, вот. А яны не толькі гандлем прамышлялі, яны у першую чаргу прамышлялі разбоем. Ну, Піраты, карацей. ну, так, скажем так. Ну, вот. Таму небяспечней было сядзець за сценамі, горад пакрысе разрастаўся, насельніцтва разрасталася, сяліліся за сценамі уже, у чыстым поле, як я сказаў. Гэта таксама ўсё разрасталася пасяленне, і яго трэба было абараніць. Ну, вот. І пайшла ўжо другая лінія абарончых сцен. Ну, вот. Карацей, пасля верхняга замка ўзнік ніжні Ну, замак. вот на реконструкции 12 стагоддзя, кроме замка, гэта, дарэчы, было такое вельмі спрэчнае пытанне. Шмат хто з навукоўцаў не згадзіўся з тым, што пакуль яшчэ не было замка ніжняга, але было две церквы. Гэта Дабравечанская царква і Параскева Пятніца. І яны ў чыстым полі таксама не маглі існаваць 12 стагоддзя. І таму я на сваёй рэканструкцыі паказаў, што такім тынам, просто драўляным тынам, все это абнесена. Бо ў церквах захоўваліся каштоўныя рэчы, вагі, бо кожная з гэтых церкваў была на гандлёвай плошчы. Менавіта для горада каштоўныя рэчы. Не каштоўныя рэчы, там, скажем... У сэнсе для ўсіх. Да, а менавіта гарадскія каштоўныя. Вот як Ігор сказаў, это гарадскія вагі, это нейкія там граматы, паперы, дакументы, пергаменты. Ну, вот, ну, тады асобнага будынка архіва не было. Это ўжо наше вынаходніцтва, нашага часу, скажем так. Там хутчэй бярвенчаты нейкі тын быў, паркан такі, які просто не даваў тым самым рыбаўнікам і дзікім звярам забегаць туды, гэта паселішча. Ну, Сігар Валерійович, а давайте звернемся зараз да персаналіяў, так, які звязаны з 12 стагоддзем. У нас Васілька ёсць такі персанаж. Хто гэта, давайте мы распавядзем. У нас, дарэчы, ёсць фотаздымак Васількі, так? Ой, не фотаздымак, гэта ж вашага аўтарства, гэта ўжо в выглядзе фотаздымкаў. Арыгінал захоўваецца, дарэчы, у кругліку, аб якім мы яшчэ сёння, думаю, размаўляем. Абавязкова. Вось, хто такі Васілька, якую ролю адыграў ён у нашым горадзе? Ну, самую непасрэдную роль. Бо ён лічыцца, ну, скажем, гэта версія навуковая, прынятая навуковым грамадствам, што ён якраз лічыцца аўтарам першага вот это драўлянага замка. Бо пабудова замка якраз прыпадае на... Верхняга. Так. Ну, яшчэ тады быў адзін замак, які потым стаў верхнім. Першы драўляны замак. І гады яго панавання, княжання якраз прыпадае на пабудову гэтага замка. Ну, з гэтым больш-менш, амаль што ўсе згадзіліся. Таму гэты чалавек мае непасрэднае дачыненне Вось у нас ёсць да замку 12 стагоддзя. рэканструкцыя замка 12 стагоддзя вашага.
Вось яна замкавая гара, так? Так. У цэнтры той, што мы можам і мы назіраць, і гледачы. Угу. Ну, Гэта трэба аўтар- таксама патлумачыць тое, што мы бачым, таму што аўтар вось гэтага, ну, малюнка, я магу сказаць. Так? Ну, можно сказать так. Гэта Ігор Валерьевич. Гэта Ігор так, Валерьевич. маленька. Вось, таму вы ведаеце нават Гэта і усё ёсць, там. гэта і ёсць тэрыторыя верхняга замка. Гэта ёсць тэрыторыя верхняга замка і замак. Што ўвогуле, давайте будзем разбірацца зараз, на тэрыторыі верхняга замка вось змяшалася ад 12 і будзем до 17 стагоддзя, так, кіравацца тым, што у нас зараз ёсць. Пачнем, я думаю, з замкавай гары, бо там паселішча існавала яшчэ задоўга да афіцыйнага, скажем так, узнікнення Віцебска. Вельмі доўга, я нават зараз не бяруся казаць сколькі. Ну, нехта кажа 6 стагоддзе, некаторыя кажа нават яшчэ да нашай эры. Бо, як сказаў Ігор, там ўсё не раскапана, на жаль, да, і высветліць дакладна немагчыма. Не паспелі, на Но, жаль. скажем так, Балцкае гарадзішча ў 6 стагоддзі існавала. Гэта такая версія даволі-такі навуковая. І што ж там было ў 12 стагоддзі? Канешне, калі ўжо быў князь, то былі княжы палаты. Драўляныя княжы палаты там знаходзіліся. Это быў цэнтр, феадальны цэнтр, адміністрацыйны. З прыняццем хрысціянства, як было ў іншых гарадах, нашых рэгіён, не толькі нашых, і бліжэйшых суседзяў таксама, пачалі будаваць кцітарскія цэрквы. Кцітарская царква – это царква, якая была фінансавана князем, якая была на яго ўстрыманні, і якой ён карыстаўся. Ён і яго бліжэйшае акружэнне. Так што замкавая гара – это месца рэзідэнцыі князя на першым. І хутчэй за ўсё там была некая прыслуга, дамы, ну і дружыны, канешне, найперш. Дружыны былі невялікія на той час. 50-100 чалавек это хапала. 100 чалавек это лічылася вялікай дружынай. Там можа змясціць усё гэта на замкавай гары можна было. Хаця, ведаючы памеры, Якія памеры? 60 на 130 метраў. Улічваючы яшчэ вал, гэта яшчэ менш атрымліваецца, да? Ну, па розных А звестках. вышыня якая? Таму што некаторыя кажуць, што гэта замкавая гара была вышэйшая за Лысую гару, там, дзе зараз стаіць Успенскі Хутчэй за ўсё собор. гэта не так. Ну, скажем так, я все выявы магчымыя бачыў гэтай гары, а па вышыні ёсць фотаздымкі. Вось, дарэчы, Ігор Анатольевич упамянуў, значит, этот фотаздымак вядомы пра Кудзіна-Горская. І там кавалачак усходняй часткі замкавай гары ёсць. І там якраз вышыню можна прыкінуць. Гэта недзе мастацкі музей, і дзе пачынаецца дах мастацкага музея і заканчваецца такая складаная архітэктурная канструкцыя, скажем так, недзе якраз на ўзроўні даху. Гэта можна прыкінуць. Хаця, каб гэта дакладна зрабіць, трэба знайсці тую кропку, адкуль рабіў фотаздымак пра Кудзін-Горскі, тэдаліты выкарыстоўваць нейкі, да, coś зрабіць. Гэта прыблізна, конечно, но хутчэй за ўсё менавіта так і ёсць. Чаму прыблізна? Таму што, конечно, замкавую гару можна зрыць зверху таксама. Калі мы згадзімся з тым, што яна там паказана на здымку Весвай, скажем, свою вышыню, то так. Ну, прыблізна мы можам знаць. А чаму... Вось якраз дах мастацкага музея. А прабачце, а чаму будавалі замкі на нейкіх, ну, на гаре, нават вось на замкавай, на нейкім узвышэнні? Ну, это звычайная практыка. Каб зрабіць на плоскім месцы, трэба валы ўзводзіць. Это доўга, гэта шмат матэрыялу, шмат працы. А калі ёсць ужо гатовая гара, зрабіць пляцовачку зверху роўненькую, падсыпаць вал. Абаронцы паглядзелі, вораг. Да, ну это звычайная практыка. Амаль што ўсе гарады так пабудаваны. Тым не менш, тут трэба сказаць, што это ўласціва культуры нашых продкаў, узяць старажытнае гарадзішча Полацка, таксама менавіта, ну, трошкі аддалена ад Дзвіны. Ну, і у нас тут в нашай сітуацыі вельмі перасечаны рэльеф, ну, яры,
ручаі, Ручаі. рэкі, это таксама нейкая, так бы мовіць, ну, нейкі рубеж абароны, скажем так. Ну, вот. Адна справа прабегчы па роўным месцы, чым прабегчы праз ручай ці фарсировать нейкую рачулку, а потом яшчэ Да ручаі ж да таго ж былі не маленькія Ну зусім. так, а потом узбирацца яшчэ на гару, а на версе там, ну это я кажу з боку гледжання, так бы мовіць, захопнікаў, а зверху на цябе яшчэ сыпецца там это самае камяні, там ці ляцяць стрелы. Смала Ну, нейкая Ну там. да, і смала, ўсё ідзе ў ход. Кіпень. Ну, вот. Кіпень, І менавіта вот на этих вот таких ледниковых вось гэтых вот узгорках, пагорках гэтых нашы продкі уладкоўвалі свае паселішчы. Ну, вот, небяспечней было сядзець там. Ну, вот, калі яшчэ не ў стане мы насыпаць, скажем, вал, ну, вот, то нам дастаткова вастракол паставіць там, укупаць это самае дрэвы хапала навокал, тут, я ж казаў, дзікія лясы. Ну так. А хто ж жыў на тэрыторыі ніжняга замка? З верхнім разабраліся, гэта княжы двор, так? Уся Ну, эліта. не толькі, Княжы палату скажем, першай чаргі. як паказваюць археалагічныя даследаванні, безумоўна, у такім небяспечным месцы і бліжэй да княжага двара то самае больш заможныя гараджане жылі. Князь і ягоная дружына, скажем, у 12 стагоддзі, яны менавіта на замкавай гары. Ну, вот. А каля падэшвы замкавай гары, ці на ўзвышшы, дзе зараз драмтэатр стаіць Якуба Коласа, ну, вот, жылі простыя гараджане, это рамеснікі і гандляры. Ну, вот. Віцебск, як Ігор сказаў, это адміністрацыйны цэнтр кіравання гэтай воласцю, ну, вот, але як і гандлёва-рамесны цэнтр. Ну, вот. Простыя гараджане жылі. Ну, а князь з дружынай, ён на гары, на замкавай. А на тэрыторыю ніжняга замка хто? Ну і таксама. Ну, тых Гэта ўжо самыя- простыя. Да, простыя таксама рамеснікі, таксама гандляры, ну, вот, купцы. Ну, вот, Але чаму тады такое пытанне, калі Вольга, ну, згодна легендзе, так, калі Вольга тут была ў Віцебску, чаму Дабравешчынская царква была пабудавана на тэрыторыі ніжняга замка, а не на тэрыторыі верхняга? І пабудавана яшчэ тады, калі не існавала ніякай абароны, не існавала... Ну так, яна зразумела, што была спачатку драўляная, гэта ўсё. Ну так, это ж легенды. Ну так, гэта легенды. Ці будавала церква, ну, згодна з легенды так. А ці было гэта на свой справе, это вялікае пытанне, конечно. Таму тут, скажем, навукова цяжка гэта абсуждаць. Тут справа ў тым, што это даволі спрэчная і прыцягнутая за вушы легенда наконт заснавання Віцебска Вольгай. Ну, але мы ведаем то самае, што чым неверагодней міф, тым ахвотней у яго верыць. Ну прыгожа ж. Ну, патрэбна ж легенда нейкая, з так? кропкі гледжання навукі гэта не ёсць дакладна. Ну, вот. Ну, а што тычыцца самой Дабравешчынскай царквы, то калі яна ўжо то самае будавалася менавіта на тым месцы, дзе яна зараз стаіць, то гэтае месца ўжо на той час мусіла быць абнесена нейкім, скажем, плотам, нейкім тынам, не вастраколам там, бо, скажем, калі мы вядзем размову пра 12 стагоддзе, Дабравешчынская царква пабудавана на гандлёвым месцы, на, так бы мовіць, рынок. Дзвіна побач, сюды прычаліваюць ладзі З гандлярамі, з з купцамі. яны вылазяць, распакоўваюцца сюды да царквы. Царква, дарэчы, стаяла не на роўным месцы, а на невялікім пагорку. Узвышшы, так? Невялікае ўзвышше было. Это пасля, з цягам часу, калі рос культурны слой вакол яе, узровень дзённай паверхні зараўняўся. Ну і пасля ўжо калі там нівеліравалі, ўжо калі з'явілася. А зараз тэхніка. ужо нават і ніжэй, Да, чым зараз нават навакольнае ніжэй. асяроддзе Ну, стала. вот. А то самае і менавіта вот гэты рынок таксама мусіў быць абаронены у тым же самым 12 стагоддзі. Вось давайте покажем здымак. Гэта, канешне ж, не 12 стагоддзя. Ну, это 19 конец 19 Гэта 19 стагоддзя. Просто вельмі цікава і прыемна назіраць за тым, што акрамя Дабравешчынскай царквы тут яшчэ побач і два касцёлы і сінагога. І ніхто так. нікому не перашкаджаў і не варагаваў паміж сабой. Так, вось гэтых рэлігійных канфесій разам
Вельмі Соіснавалі. мірна суіснавалі. До речі, Добровільчанська церква так само приписується Васильку. Ага, ось так. Ми просто этому... Ну, як одна з версій. Да, одна з версій, яка, ну, скажімо, найбільш лічиться зараз науковою. з усіх. Что хотел невеликую ремарку, что тычыцца Василькі Святославіча, про якого мы кажам, гэта унук вядомага у нашай гісторыі Усіслава Шарадзея, якого, скажем, некаторыя ведаюць, хто цікавіцца гісторыяй па паэме слова палку Ігореве, Так, дзе так. згадваецца, ну, вот, Як Ваўкалак, так, як Ваўкалак, то самае. першы рацінь. Да, ну, ёсць беларускі бальзам Усіслав Шарадзей. Так, дык зараз ужо згодна навуковым звесткам трэба лічыць, што гэта не Вольга заснавала Добравечанскую царкву, а Васілька. Ну, так. У навуковым Той свеце, варыянт, так? які зараз існуе царквы, менавіта візантыйскі гэты варыянт, хутчэй за ўсё так. Ну, гэта найбольш навуковая версія зараз. Ну, на той час, калі Вольга жила ў 10 стагоддзі, так не будавалі. Так будавалі ў 12 стагоддзі. Ну, вот. І ўсе даследчыкі архітэктуры, старажытнай архітэктуры, яны гэта пацвярджаюць, што вот менавіта такая тэхніка муроўкі, яна ўласціва больш балканскаму правінцыйнаму дойлідству. Ну, вот. Менавіта адтуль ці быў майстар, ці былі майстры, якія былі запрошаны тым жа самым Васількам з Бізантыі, якія прыехалі, ну, вот, узвялі царкву, з імі разлічыліся, ну, будзем лічыць, што разлічыліся. Ну, вот. І яны адправіліся назад дадому. Гэтая школа не атрымала працягу ніякага, веткі няма. А як наконт таго, што кажа, што вось такая кладка, так, вы з гэтай Ну, мураванай царквы, візантыйская муроўка. што толькі ў нас такая і ў Канстанцінопалі, што больш вось у нас самая унікальная. Ну, можна рознае казаць, то самае, можа, у нас і дзвіна шырэй, чым Даўгава ў Рігі, там, напрыклад. Ну, скажем так, это не оригинальная кладка. Гэта ўжо дакладна не. Эта кладка сустракаецца, но далёка, скажем так, от Витебска. Это балканский, да, как раз. Оттуда, з Бізантыі пошло. Ну, добра. З 12 стагоддзям больш-менш, я думаю, разабраліся, таму што часу не так шмат. А зараз разам з намі раю паглядзець, настойліва паглядзець афішу, што адбываецца ці адбудзецца ў нашым горадзе, а потым мы ўжо вернемся да нашых замкаў да 14 і 17 стагоддзя. Афіша. Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей «Допытливый слоник». Юных зрителей ожидает поездка в жаркую Африку вместе с английскими путешественниками, где среди песен и забавных танцев артисты театра расскажут веселую историю о любопытном слонике. Начало спектакля в 10:30. Краеведческий музей представляет выставку графики и живописи «Зюзя, Жевжик и другие герои белорусских сказок, мифов и легенд». Белорусский скульптор Антон Шипец и художник Валерий Слаук представят 13 скульптур и графических изображений мифологических персонажей, дополненных богатым медиарядом, включающим приложение виртуальной реальности с персонажами белорусской мифологии с использованием VR-гарнитуры Oculus Rift, анимационные и видеоролики о персонажах белорусских сказок и легенд, а также тематическую литературу. Выставка открыта с 10:00. Музыкальная гостиная приглашает на выставку живописи и керамики Михаила Нутнова «Восхождение». Художник представит живописные работы, пейзажи, портреты и натюрморты, а также керамические панно, расписанные цветной глазурью. В рамках проекта автор предлагает свой собственный взгляд на музыкальное искусство, воплощенное в уникальных объемных живописных работах с яркими керамическими деталями. Выставка открыта с 10:00. Вось такія цікавыя мерапрыемствы і падзеі адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да нашай цікавай тэмы, да нашых замкаў. І вось падчас пакуль афіша ішла, у нас узніклі пытанні нават па гэтым чарцяжы 17 стагоддзя. Так, вось мы паказвалі, вось давайте зараз пакажам наконт. Вось гэта віцьба, а вось гэта замкавы ручай. Так, замкавы ручай. І ва ўсіх узнікае пытанне, так, хто не вельмі добра ведае, валодае гісторыяй. Вось гэта віцьба, а гэта ручай, а гэта Добравечанская царква. Куды падзеўся той ручай, дзе ён і дзе вось гэта рэчышча яго праходзіла? Ну, ён падзеўся вельмі проста. Яго проста закапалі.
Мне распавядалі У нас карэныя усё просто. віцебляне, А так што можна яшчэ было? ў 60-х годах там падымалася вода вельмі моцна, там шмат разоў закапвалі, там такія стаялі сажалкі вялікія. Там узровень грунтовых вод Там, здаецца, нават вялікі. фотаздымкі, я зараз узгадваю, калі вось вуліцы Калініна, людзі стаять, там разлівалася вельмі моцна ўсё. Так, ну, калі закапалі, ў 1928 годзе на чарцяжы Краснянскага он яшчэ ёсць. Значит, закапалі ўжо пасля. А дакладна, я не магу... Хутчэй за ўсё пасля вайны. Ну, яго закапывалі ў некалькі этапаў. Так, Ну, так. вот. Тое, што замінала ў першую чаргу, закапалі ў першую чаргу, потым звярнуліся да гэтай тэмы пасля вайны. На пасляваенных здымках, адразу пасля вызвалення Віцебска, якія я бачыў, тыя здымкі, ну, вот, нейкія, скажем, кавалкі яго ёсць, яны даіснавалі да нашага часу. Ну, вот, гэта низина, где стоит амфитеатр, вот это вот теннисные корты каля амфитеатра. Ну, вот. Ну, вулица Ленина, это насыпная цалком. Ну, Пирамиды, вот, то самое. Над ручаём. Так, где Марка Сити побудованы, это так само протяг ручая. Ну и далее, где улица Калинина, там это у першую шаргу засыпали. Ну, вот. До речі, ті, хто любить гуляти каля Двіни, можете побачити у метрах 100 ад Добровічної церкви ёсць да гэтага часу захавалася такое вусце гэтага ручая. І он да гэтага ёсць там. Можете побачыць, і он Это калі па беразе. Ну, коли по березе ісці, так. Ёсць, ёсць. Ну, вот. І он добра захаваўся. Ну добра, з ручаямі разабраліся, а з 12 стагоддзям таксама, ну наколькі гэта магчыма у нашых часавых межах. Давайте звернемся да Альгерда, таму што таксама ёсць у нас вашыя аўтарскія працы, так, яго жонкі Марыі. Вось калі ласка папросім рэжысёра зараз Марыю нам, вось, Марыя. Ну, Марыя, гэта таксама да Віцебская мае непасрэднае дачыненне. Гэта дачка апошняга віцебскага удзельнага князя. Яна пабралася шлюбам з Альгердам, і пасля смерці бацькі Альгерд становіцца яшчэ і віцебскім князем. Да гэтага ён быў крэўскім князем. Есть такое мястэчка, зараз нават вёска. Крэва. Раней это был цэнтр княжацкі. Ён быў крэўскім князем, а потым стаў яшчэ і віцебскім князем у 1320 годзе. Таму што, ну, у пасах атрымаў Віцебск. А мне цікава, адкуль вобраз Марыі бралі? Гэта ну, на жаль, не існуе ваша ўласная іканаграфія, да. Я высвятляў, канешне, перш за ўсё, праблема была з касцюмамі. Это, дарэчы, вельмі доўгае можна распавядаць, як я звязваўся з людзьмі, якія там з Менска ў асноўна, якія добра ведаюць гісторыю касцюма. І высветлілі мы з імі, што вось менавіта так яна павінна выглядаць знешне. А што тычыцца твару, то гэта збіральны вобраз, які блізкі да старажытных фрэсак, ікон, якраз стылістычна блізкі да гэтага часу. Ну, я перабіраў 13, 14, 15 стагоддзя іканаграфію. І я зрабіў такі збіральны вобраз, такой віцебскай прыгажуні князёўны. Ну, Марыя ж не жонка не адзіна, не на ўсё жыццё, скажем так, не на ўсё жыццё Альгерда. Ну, розныя даследчыкі лічаць, што ад шлюбу Альгерда і Марыя некаторыя лічаць 7 было дзяцей, некаторыя 9. Ну, вось в такіх межах. Так што яны паспелі яшчэ нарадзіць дзяцей. Ну, вядомы з іх это Андрэй Альгердавіч, Андрэй Полацкі, Дмітрий Альгердавіч і шмат, там яшчэ некалькі зараз не могу вспомніць. Яны валодалі вялікімі, абшарнымі проста. Іх уладанні былі вялікія, вялікім княстве літоўскім. У тым ліку на тэрыторыі сучаснай Украіны, у Валыні і тут у нас таксама. Это людзі былі якраз, як зараз сказалі бы, эліта і заможныя владары. Это ад першага шлюба. Альгерда і Марыя. Потым, пасля смерці Марыі, што было ў той час, на жаль, звычайныя рэчы. Ну так, нават сярэдняя працягласць жыцця не вельмі нават вялікая. верхушка арыстакратычная, можна сказаць, так, феодальная верхушка, яна хварэлі і па розных прычынах паміралі. І ён жаніўся другі раз. У нас ёсць таксама Альгерд з Ульянай. Вось, у нас Альгерд з Ульянай. Так, это, Яна крыху падобная на
на Ой, Марыю. тут целая эпопея, як из Марыі. Адкуль взялись гэтыя выявы? Ёсць улюблені, адзіныя пажыццёвы партрэт Ягайлы. Но у Люблінскім замку я бачыў на ўласныя вочы, але там адбіты твар, фрэска, з адбітым тварам. Хто гэта зрабіў, калі? Цяжка сказаць. Вандалы нейкі, а можа гэта палітычны нейкі такі. Вандалы крок. існавалі Во все часы, да, абсолютно. Так что пажыццёвага партрэту Ягайлы няма. Я не сказаў, хто такі Ягайла. Ягайла гэта якраз сын, самы вядомы сын Альгерда і Юліяны Тверской. Чаму самы вядомы? Бо ён заснавальнік дынастыі Гелонаў, каралёўскай дынастыі. И маленькая ремарка з майго боку. Не верьте Википедии, где написано, что ён нарадзіўся ў Вільні. Ягайла нарадзіўся на верхнім замку ў Віцебску. Абсолютно. Ось. Заснавальнік Палата Егелонскага Хагерда. універсітэту. Заснавальнік дынастыі Егелонаў. Так, да. І Ягайла ёсць у нас, на жаль, выява нябожчыка. Эфігія называется. Это такі пасмяротны партрэт на труне, зроблены гарэльефна, ну, скульптурна. Ёсць выява пасмяротная. Вось гэтая выява і легла ў аснову маіх рэканструкцый. Таму тут Як ёсць... сын, то хутчэй Так, за так. ўсё Ну, падабенства, нейкае да. падабенства да бацькі падабенства. было. Я так пролічыў, бо, ну, не, скажем, добра ведаю, як будуецца твар, галава чалавека. Значит, і от я зрабіў якраз, якія у Ягайлы маглі быць бацькі. Так што тут ёсць нават такі сур'ёзны навуковы падыход. Ну і па касцюмах Таксама павазіцца таксама, прыйшлося. да, Зноў прыйшлося працы павазіцца. шмат. Ну, это самая эпоха 14 стагоддзя, і касцюм, як сам для сябе высветліў, это было 8 гадоў таму, нават больш уже, калі я рабіў гэтыя партрэты, што касцюм у знаці ВКЛ быў хутчэй за ўсё гатычны. Іншымі словамі, то, што насілі ў заходняй Еўропе, тое знаць насіла і ў нас. Бо я да гэтага часу, 8 гадоў таму это прашло, да? Да таго часу, лічыў, што вось такія былі тунікі, але бізантыя, да? Расшыты там перлінамі, там златым, серебрам. Ну, высвятляецца, што такая мода была, як у заходняй Еўропе практычна. Нічым не адрознівалася. Это знаць, конечно, так. Так, ну і у нас таксама ж ёсць яшчэ выява замка 14 стагоддзя. Вось давайте зараз паглядзім разам з вами і адзначым, што змянілася ў суадноснасці з 12 стагоддзям. Я так разумею, што замак стаў галоўнай каменным, так? Да, это галоўнае. Прычым на той час нічога падобнага ў ВКЛ не было. Мы ўжо бачым, што горад разрастаецца. Да. Там ёсць уже і ніжні замак, які таксама апаясваў мур, такі каменны, моцны. Ну, так выглядала, скажем так, таксама тыповая еўрапейская архітэктура, моцныя каменныя замкі, якія, дарэчы, наконт ніжняга замка до 1984 года лічылі, што ён быў драўляны. Но знаходка такого самого кругліка, які зараз называецца круглікам, а тады гэта была башня на вежа нарожная, ці башта вынеслая. Нарожная, таму што на рагу знаходзілася. Потым, з цягам часу, зрабілі ўжо круглік, это васьмірык, такі васьмігранная вежа. З бярвена. Да, з бярвеню потым уже, бо не паспявалі аднаўляць каменныя замкі пасля шматлікіх асадаў. І зрабілі такой васьмівугольную вежу і назвалі ўжо Духаўскі, таму што Духаўская гара насупраць. Там, дзе зараз Абалканкам, да, і вот эта вежа з гадзіннікам, якраз там была на гэтым самым месцы царква Святого Духа, там бы назваў такі Духаўскі круглік. Это зараз так. Ну, Сігар Анатольевич, а як, дарэчы, знайшлі вось гэты круглік? Мэтанакіравана ці гэта выпадкова атрымалася? Ну, Як у нас же часам бывае, што знаходкі так, як... Ну, больш знаходак выпадкова робіцца. Як працаваў археолагам, актыўна вёў раскопкі, таксама хачу сказаць, што мы ніколі не бачым, што пад зямлёй.
Зараз ёсць металлодетекторы, ну вот, это только металлічныя можна падняць рэчы там, але падмуркі ён не зафіксуе. Ну, так вот, чисто выпадкова быў такі даследчык, Михась Ткачоў, даследчык беларускіх замкаў, так, ён давно памёр ужо, то саме на пачатку 90-х гадоў. Ну, вот, і калі на той час, у 80-е гады, на пачатку 80-х гадоў, маладыя беларускія навукоўцы праводзілі тут раскопкі, ён разам з імі, ну, вот, даследаваў і віцебскія замкі. Ну, заклали, скажем, такие разведочные шурфы, траншеи, ну, вот, бо, скажем, мы маем гэты чарцёж, приблизно по ім мы глядзім, ага, недзе тут павінна быць вежа, так, плюс-мінус. Ну, вот, по рельефу поглядели, да, ну, вот, закладаем раскоп, а тут бац, выявляются некие муры. Ну, вот, а оказывается, при расчистке, что это подмурки, вот этой вот наружной вежи, про якую Ігор згадував, подмурки это круглика, складеного з валунного каменя, якого вельми багато в околицях Вітебська. І на полях зараз ще і безпрацовні збирають його зараз. Ну і так само ж Двіна побач, там так Так, і само Двіна, воно так, то шмат. саме, і менавіта зроблено у техніці муровки, яка була властива у той час, використовувалася у той час, у 14 стагоддзі при будівництві оборончих збудувань менавіта. Ну, вот. Ну, далей шырэй, ну, вот, ну, і гэтак, так вот атрымалася, што удалося знайсці бадай што адзіныя вот эти вот фрагменты замка, які будаваў Альгерд. Ну, вот. Дакладна, Альгерд пачынаў, ну, вот, а Ульяна уже заканчивала, пасля ўжо, так бы мовіць, пераезду Вільню. Да, то самое, яна мела статус пажыццёвай уладальніцы Віцебскай, і яна была галоўная, так бы мовіць, тут для горада. Ну, вот. И вот, скажем, гэта пераламіла менавіта ту тэорыю, той стэрэатып, які мелі навукоўцы заўсёды, бачачы перад сабой этой чарцёж 1664 года, дзе большасць замкаў показана з дрэва драўляныя, і так і лічылася, што яны, як ад самага пачатку, яны так драўляныя былі, пакуль іх не спалілі ў 18 стагоддзі, там, скажем, да? Ну, вот. І дзякуючы вот знаходкі Михася Ткачова, вот, удалося пераламіць вось гэты міф, там, ці тэорыю гэтую, што віцебскія замкі былі драўляныя. Потым даследаванні больш шырэйшыя паказалі, што, оказывается, у 14 стагоддзі Альгерд пачаў будаваць вялікую фартэцу на ўсходняй мяжы сваёй дзяржавы. Это, безумоўна, было... Сур'ёзна ўсё было. Это серьезно, потому что изменилась военная техника, з'явилася огнестрельная зброя. Ну, вот. И, скажем, там, некие хоть примитивные, але гарматы уже были. Ну, вот. Скажем, взять конец 90-е годы 14 стагоддзя, ну, сколько там прошло, там, может, 40 год пасля будаўніцтва замкаў, калі падчас міжусобнай там барацьбы Вітаўт узяў, вялікі князь літоўскі узяў Віцебскі, узяў толькі ніжні замак. І напісана ў летапісе, што ён паставіў гарматы каля Дабравешчынскай царквы і пастаянна пуляў з гэтых гарматаў, расстрэльваў сцены верхняга замка, каб туды уварвацца, зрабіць праломы. Ну, вот. Таму змянілася военная тактика, пришла огнестрельная зброя, з'явілася, і плюс яшчэ на ўсходняй мяжы дзяржавы Альгерда знаходзіцца Віцебск. Ну, вот. Ягонае ўладанне, ягоная дзяржава. І менавіта тут трэба паставіць фарпост. Ну, вот. І вельмі магутны фарпост, таму сілы кінуты на будаўніцтва вось гэтых мураваных замкаў. Ну, вот. Мне спадабалася тое, што ўжо з 14 стагоддзя нашы продкі карысталіся айчыннымі будаўнічымі матэрыяламі, як нават і сёння. Не, безумоўна, это і ў 12-м яны айчыннымі. Дзякуючы ледніку. Да, дзякуючы ледніку. Адзінае блага ад гэтага ледніка. Да, ледніка. у 12-м, скажем, той же даследчык верхняга замка Леонід Владимирович Калядзінскі, які много часу даследаваў, ну, вольныя ад забудовы кавалкі тэрыторыі верхняга замка, і вот тое, што Ігор згадаваў, унутрывальныя канструкцыі замка 12 стагоддзя, ну, вот, ён падлічыў, што на
вот гэты каркас гэтых валоў у 12 стагоддзі вакол верхняга замка віцеблянам прыйшлося вырубіць гару, вот што падымаецца, скажем, па-сучаснаму кажу, вуліца Калініна да плошчы Перамогі. Эта ж гара ўся была лесам пакрыта. Яны вырубілі гэтую гару, усё сцягнулі сюды, апрацавалі гэтае дрэва, ашкурылі і паклалі вот этой вот унутрывальнай канструкцыі вакол верхняга замка. Яны не цягнулі гэтае дрэва аднекуль. Это паказваюць аналіз жышкоў, кары і іголак там, хваёвых там, ну і гэтак далей. Я да таго, што яны яшчэ ў 12 стагоддзі мясцовы матэрыял выкарыстоўвалі. А вось ці магчыма такое, што вось мы кожны дзень ходзім па Віцебску і нават зараз ходзім па нейкім археалагічным каштоўнасцям, мы іх не бачым, але яны існуюць, яны пад зямлёй і да іх яшчэ не дакапаліся. Ці такое магчыма? Канешне, існуюць. У цэнтры Віцебска ці... Нет, они менавіта есть у цэнтры Віцебска, яшчэ не кранутыя, скажем, даследаваннем пляцоўкі. Ну, скажем, немагчыма... Потому што трэба знесці нейкі будынак. Немагчыма перакрыць рух па цэнтральных артеріях вуліца Замкавая, Фрунзе, перакрыжавання і вуліцы Леніна, каб вот на этой пляцоўкі правесці даследаванне. Ну, справа ў тым, што археолагі не працуюць як коўш экскаватара. Яны працуюць павольна, ім трэба фіксаваць. Это грунтоўны... Да, это навуковае даследаванне. Таму археолог працуе палявы сезон, і калі, скажем, мы возьмемся даследаваць гэтае перакрыжаванне, то рух у Віцебску будзе паралізаваны, скажем, там, з мая па кастрычнік. Всё. Ты готовы трываць, Іван? На жаль, час выйшаў, і мы так не паспелі дайсці да 17 стагоддзя, але я думаю, што гэта вельмі добрая нагода, таму што каб мы не спяшаліся, і ўжо ў гэтым сезоне не паспеем, але ў наступным сезоне гэта будзе добрая нагода, каб сустрэцца і больш грунтоўна, таму што 17 стагоддзя, там ужо шмат чаго было, і ўзгорскі замак яшчэ, так, і мы яшчэ павінны высветліць, якім чынам агінскія да Віцебска, так, шмат чаго, матэрыялу шмат, таму што, ну, выбачайце, не паспелі, таму што шмат чаго ведаеце. Тема такая. Так. Таму поспехаў у даследаваннях, у вашых працах, здзіўляйце нас далей, таму што я думаю, што вашыя працы стануць нейкім падмуркам і дапамогай для стварэння ўсё ж такі віртуальных 3D-экскурсій па старажытным Віцебску. Гэта, я думаю, варта гэта рабіць, і абавязкова трэба. Таму поспехаў, здароўя, і абавязкова сустрэнемся ў наступным сезоне, таму што трэба разбірацца далей. Вось. А зараз заставайцеся з намі, давайте паглядзім, што ж на гэты раз прыдумаў наш Александр Карэнман, з якімі пытаннямі ён звяртаўся да нашых жыхароў Віцебска. Патрап у тэлек. Середина июня, друзья, а лето все еще не наступило. И вот подумал, а что если лето вообще не будет никогда? Ха-ха-ха! Сегодня мы поговорим о людских страхах. Ой, а чего же я боюсь? Прям даже не знаю. Ну вот сейчас, смотрите, я знаю, возобновились полеты с Витебского аэропорта на самолете в разные далекие страны. Как вы относитесь к полетам на самолетах? Отлично отношусь. Не боитесь? Быстро, не боюсь. Вы бесстрашная вообще? Или что-то все-таки есть? А что-то То есть, в принципе, безопасный, да, вид транспорта? Просто боюсь одна в лесу. Одна в лесу? То есть Заблудиться я очень по грибы, боюсь. по ягоды не ходите? За мужем в основном хожу. Ну то есть муж, он сам-то любит собирать или вы его специально? Любит, а я за ним. Да, ну главное, чтобы с вами рядом всегда был муж, тогда ничего не страшно, да? Да. По-моему, все люди боятся. Ну что-то ужасное, да, что-то, чтобы ужасное случилось прям. А из таких обыденностей, знаете, некоторые боятся стоматологов, некоторые боятся домашних или диких животных, некоторые боятся летать на самолетах. Вот такие фобии есть какие-нибудь у вас? Нет. Такого ничего? Самое страшное — потери близких. Кого-то обидеть. Вот как... Да. Слушайте, это очень хорошая Очень не всегда фобия. Получается, но... Это, мне кажется, каждый человек так должен. Вот бояться кого-то обидеть, аккуратным быть. Это очень хорошо. Никто нам такой вариант не называл, сразу говорю. Боитесь стуков вот этих непонятных, которые возникают ночью откуда-то вот, в другой комнате? Нет, стуков я не боюсь, но я очень не люблю музыку.
Не любите вообще музыку? Соседскую, так скажем. И вот это буханье, вот это самое страшное, мне кажется, из вот таких вот Вы как-то с ними ругаетесь, выясняете отношения? Да, стараюсь, не то что ругаюсь, Сразу звоню в милицию. пытаюсь сначала просто поговорить с людьми, вразумить, но, по-моему, сейчас современные люди, они не понимают. Тут главное не обидеть, вы же боитесь их обидеть в этот Ну, вы момент. знаете, да, стараюсь, но не всегда получается. Если люди неадекватные, то как с ними еще разговаривать? Да нет, вроде нет. Ну там, знаете, некоторые боятся насекомых, некоторые боятся, допустим, стоматолога, да, я знаю, змеи некоторые боятся, чего-то резких каких-то. Вы вообще ничего, вы бесстрашные. Ну, вроде так, нет? Ну, как бы, да. Нет. Точно? Ну, вроде, да. А если честно, ну посмотри мне в глаза. Я сам испугался. Сейчас еще втащит. Ребят, ну вы храбрецы. Вы первые, кто нам встретился и ничего не боится. Вы чего-нибудь боитесь? Только Боюсь. Чего? Милиции. А чего, они вас напугали однажды? Да, однажды было, да, дело такое напугали. Иногда темноты боюсь. Когда никого нет дома, да, и темно. А вот боишься насекомых? Пауков, вот этих жуков, Нет. паучков, змеюк, высоты? Нет, Не испугать вас уже этим, да? Почему, как вы думаете, боятся насекомых девушки? Ой, паук! Это театр они устраивают, да, чтобы показать свою как бы беззащитность женскую? Может быть, это как это из древнего мира что-то ведется. Может быть, тогда они боялись больших, а вот маленьких тогда может. Может быть, да. Я лично ничего не Вот пауков многие девушки боятся. Вы тоже не понимаете, почему их нужно бояться? Да. Все, они маленькие. Меня вот прям бесит, что девушки боятся пауков. Они вот как будто бы, знаете, отыгрывают какую-то театральную историю. Типа, ой, я такая, типа, беззащитная девушка, да? Но на самом деле они его не боятся. Это просто театр. А вот, допустим, высоты, огня, чего-нибудь такого, змею. Змей не боюсь, но, возможно, высоты немного. Ну, прыгнули бы с парашютом? Ну, прыгнула бы. А желание вообще есть вот прыгнуть с парашютом? Есть. Темноты. Серьезно? Да. Мало ли кто там находится. Где? А? У тебя дома? Нет, в темноте. А где ты ходишь в темноте, если не дома? Ну, знаешь, когда находишься на ДСК, то иногда бывает опасно. Не темноты боишься, это того, кто там. Я понял. Ну а если серьезно, может быть, пауки, змеи, высота, страшные люди, страшные женщины. Ну, надо сказать, что страшные женщины. Аварии боюсь. О, это ужасно. Боитесь летать на самолете? А из мелочей пауков боитесь? Ну, не очень. А диких кошек, знаете, которые вот так и побежали? Я смотрю, вы сами как кошка. А змей? Ну, змеи не сильно. Не сильно. Можете взять в руку ужа? Ну, когда была маленькая, как-то дотронулась раз. Ну так, за хвост и выбросили. Змей. Вы когда-нибудь в лесу, так наверняка шли, собирали ягодки, да? И тут Что вы в этот момент сделали? Закричали? Нет. Убежали? Решила подружиться, погладила. Да, поцеловала, она превратилась. Красавца? Да. И вот он я. Хорошего вам дня и настроения. Иди, маленький. Только что я поцеловал жука. Ничего не бойтесь, на сегодня все. Пока. Вельмі мне хочацца запытацца, ці баішся ты чаго-небудзь, Сяржук? Не скажу. Ну, я думаю, что кожны чаго-небудзь боится. Ну, тут никуда ад гэтага не падзе. Не? Ну, я не ведаю. Можа, ты не хочаш Ну, прызнавацца? я ведаю, что наши гости, например, некоторые, не сённяшнія дакладныя, боятся камер. І баяцца прамога эфіра. Так, Ну, такое існуе. Ну, Мы про наши фобии казаць не будем. Не будем. Навошта ўсім Не, ведаць, не. што мы тут баімся мышак. Мы павінны нават зараз павіншаваць яшчэ раз Нікалая Нікалаевича Радзіонова, таму што учора яму было прысвоена званне віцебчанін года. Ён заўсёды, калі прыходзіць да нас, не прыходзіць адзін, а прыходзіць са сваім калектывам. Мы віншуем персанальна і зараз у прадстаўляем нас калектыў. так узорны аматарскі калектыў, музычная студыя Альтанка. Як заўжды, зычым вам шчасця, здароўя і кахання. Пакуль пабачымся. Пакуль.
и сеяла Ульяница лянок, ох, и сеяла Ивановна лянок. Ох, сердце лянок, моя радость ты лянок, все белюсенький кужалек. Ох, и рвала Ульяница лянок, ох, и рвала Ивановна лянок. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек. А сорвавши уста почки ставила, а сорвавши уста почки ставила. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек. Ох, и слава Ульяница лянок, ох, и слава Ивановна лянок. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек. Ох, и брала Ульяница лянок, ох, и брала Ивановна лянок. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек. Ох, и ткала Ульяница лянок, ох, и ткала Ивановна лянок. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек. А соткавши ты сорочек нашила, а соткавши ты беленых нашила. Ох, сердце лянок, моя радость и лянок, все белюсенький кужалек.